17 мая ў лучайскім касцёле адбыўся адпуст у гонар святога Андрэя Баболі, апекуна парафіі святого Тадэуша і ўсёй Беларусі. На фэсце, конечно, я не прыйшла, тому што гэта моя родная парафія, і я сюды кожны год стараюся прыйсці, я тут жыву недалёка. Пра Андрэя Баболя ведаю тое, што ён паходзіць з Палесся, што яго тыя корні. У нас вось што кожны год ладзіцца гэты фэст, што маецца абраз. Вядома, што святымі не нараджаюцца, святымі становяцца. І Андрэй Баболя не выключэнне. Захаванне памяці. Нават пасля доўгіх гадоў манаскага жыцця часам яго дакуралі у недахопах. Сцвярджалі, што звышмеры прывязаны да асабістага меркавання. На жыццёвай дарозе яго спаткала шмат цяжкасцяў. Можа здавацца, што яны былі вялікай перашкодай, а ў той жа час, калі ён прыняў іх, яны сталіся прыступкай, якая падняла яго да мэты, вызначанай самім Богам. Дзякуючы сваёй упартасці, ён змог вытрываць аж да канца у найвялікшым выпрабаванні, якім стала яго мучаніцкая смерць. Еўхарыстыю цэлебраваў пробач з Мосара ксёндз Марат Казлоўскі. На радаснай і святочнай падзеі прысутнічалі не толькі мясцовыя парафіяне, але і шматлікія госці. Подякувати księdzu proboszczu za możliwość świadkować tę uroczystość. Этому Божьему мощного святого Андрея Баболя. Нашего славления ахвяраваўся з сабою за вялікай любові да нас. Мы таксама праз ахвяру сябе павінны злучыцца з нашым Спасителем, как могли паўтарацца святым Павлом. Ужо жыву не я, але жыве во мне Христос. Стужкай з'яўляецца сімвалом дзіцячых мам, сімвал чысціні дзіцячых дух. Жывыя кветкі, быццам сотніка, сімвалізуе святло, якое адорвае кожнага чалавека надзеі, якое дае сілы ісці далей, змагаючыся са злом гэтага свету. Карпаратор. На іх адбываецца цуд перамянення Божага народа. Ён самы першы датыкаецца да цела Пана Езуса. Сэрца – сімвал нашай любові да Цябе, Божа. Свячана. Яе святло – гэта сімвал нашай веры.
На свята таксама былі запрошаныя ўжо вядомыя лучшыя выканаўцы, гурт «Ляўданс» і самабытны музыкант з Шаркаўшчынскай парафіі, спадар Чэслаў Рачыцкі. Папросту за што невядома так адразу без сэнсу, што цалкам праўдзіва па шчаках бягуць слёзы, нібы парасяты. Бог ведае найлепей, таму ўсё іначай, таму ўсё іначай. Часам просьбы спаўняе, каб нас прысароміць. Бог ведае найлепей, кахаем так прыгожа, што зноў немагчыма, хоць пісьмы па-старому і шэпт на паперы. Сустрэчы, што паціху вядуць нас да шчасця, якое цялём пабліжацца раптам. Смерць так пунктуальна, неўчасна дыходзіць, хоць вядома смерць, любоў ад смерці ратуе. Бог ведае найлепей, просьбы спаўняе, каб нас прысароміць. Бог ведае найлепей. І зноў старыя форткі, нікуды і ўсюды, дзе калісьці чакаў ты таго, што не збылося. Верны сабака, што лапу працягваў заўсёды. Кароўка Божая казала, што войнаў не будзе. Бог ведае найлепей, таму ўсё іначай, таму ўсё іначай. Часам просьбы спаўняе, каб нас прысароміць. Бог ведае найлепей. Сёння 17 мая Лучайская парафія перажыла урачыстасць святого Андрэя Баболі, апекуна нашай парафіі, апекуна нашай краіны Беларусі. Вельмі радасна было перажываць это свята разам са шматлікімі гасцямі, артыстамі і тымі, хто ушановуе святого Андрэя Баболю як свайго апекуна. Таксама вялікай радасцю для нашай парафіі было летась атрыманне ізноў рэліквіі святого Андрэя Баболі з Варшавы. І сёння была таксама магчымасць і нагода ушанаваць гэтай рэліквіі.